На гэтых выходных у Менску пройдзе хрысціянскі фестываль надзеі. У падзеі бяруць удзел амаль усе пратэстанцкія цэрквы Беларусі і чакаюць асаблівага госця са Злучаных Штатаў, а менавіта Фрэнкліна Грэема, прапаведніка і саюзніка Дональда Трампа. Падзея нечуваная, калі глядзець на хранічную рэпрэсіўную палітыку рэжыму ў дачыненні пратэстанцкіх цэркваў. Ад арыштаў пастараў да закрыцця цэркваў і нават зносу іх будынкаў. Двухдзённы фестываль абяцае быць маштабным. Пад яго скарыстаюць цэлую чыжоўка-арэну на 10 000 гледачоў. Адзін з абяцаных яскравых момантаў – выступ хору з 1300 беларусаў, якія прадстаўляюць розныя пратэстанцкія плыні. Другі – пасланне пра любоў і мір ад Фрэнкліна Грэема. Грэем – знакаміты амерыканскі евангеліст і кіраўнік дзвюх уплывовых рэлігійна-дабрачынных арганізацыяў. Ён публічна падтрымліваў Дональда Трампа на выбарах і нават прамаўляў малітву на ягонай інаўгурацыі. Таксама Фрэнклін Грэем сябруе з сям'ёй спецпасланніка США ў справе Беларусі Джона Коула. Не выключана, што і сам Коул з'явіцца на фестывалі надзеі. У канцы красавіка ён паведамляў, што наведае Беларусь цягам найбліжэйшых тыдняў. А надоечы ў тэлеграм-канале Святланы Ціханаўскай з'явіўся допіс пра тэлефонную размову з Джонам Коулам. Ён таксама паведаміў пра гэтую размову ў садсетцы X. Коул падзякаваў Ціханаўскай за, цытата, «пастаянную падтрымку намаганняў ЗША ў Беларусі». З намі ў студыі Тацяна Кулакевіч, палітолог, універсітэт Паўднёвай Флорыды, Злучаныя Штаты Амерыкі. Вітаем, спадарня Тацяна. Добрый вечер. Добрый вечер. Дякую, што зайшлі да нас у студыю. Дякую, што запрасілі, і пакуль я тут у Варшаве асабіста, вельмі рада тут быць. Раней Джон Коул казаў, што ні з кім не раецца перад тым, як праводзяць гэтая сустрэча з Александром Лукашэнкам. Прынамсі, ён адказваў Валеру Цапкалу, што калі той сказаў, што я яго там інспектаваў у плане вызвалення палітвязняў, то Джон Коул ему адказаў: ніхто ні з кім мне тут не трэба размаўляць, я сам ведаю і слухаюся толькі Дональда Трампа. А тут ён публічна сам сказаў пра тое, што паразмаўляў са Святланай Ціханаўскай. Што, на ваш погляд, змянілася? Я думаю, што нічога не змянілася. Гэта нармальная сітуацыя ў палітычнай сферы, і з навуковага погляду ёсць такі тэрмін, як двухбаковая трэк, які любая дзяржава можа падтрымліваць. З аднаго боку дамаўляцца з аўтарытарным рэжымам, з другога боку падтрымліваць каштоўнасці. Амерыка, яна дэмакратычная краіна, таму не падтрымліваць правы чалавека гэта будзе незразумела. І падзякаваць, я ведаю, што Джон Коул падзякаваў Святлане Ціханаўскай за тое, што яна змагаецца за вызваленне палітычных вязняў. І тут я не бачыла нічога такого, нешта такого сюрпрыза ў гэтым. Пры гэтым літаральна, вось некалькі дзён таму Дональд Трамп дзякаваў Александру Лукашэнку за вызваленне Анджэя Пачопута. Атрымоўваецца, што дзякуюць усім, і нашым, і вашым. Тым не менш, ось калі мы разгледзім наступны прыезд Джона Коула ў Беларусь, на ваш погляд, на якім этапе зараз знаходзіцца угода паміж Лукашэнкам і Дональдам Трампам? Пагадненні яны не пачаліся і яны не скончваюцца. Яны знаходзяцца ў такой працяглым статусе. Гэта будзе чарговая сустрэча Коула з Лукашэнкам. І што тут больш цікавае, вось гэта тое, што зараз абмяркоўваецца, што прыедзе пастыр, і цікавасць у тым, што чаго едзе пастыр, таму што Коул ужо прыязджаў, Коул зноў едзе. Мы ведаем, што выпускаюць палітычных зняволеных часткамі, таму што ўсіх палітычных зняволеных выпускаць невыгадна Лукашэнку, таму што трэба заўсёды мець фонд абменны. А вось цікавае то, што новы пастар прыедзе. Я магу это растлумачыць тым, што не трэба не забываць, што Дональд Трамп рэлігійны чалавек, і больш спецыфічна не католік, ён сам пратэстант, і кожны год удзельнічае ў такой канферэнцыі кансерватыўнай дзейнасці, кансерватыўнай палітычнай дзейнасці. І ён удзельнічае з гэтай канферэнцыі з 2011 года, калі я не памыляюся, толькі 2 разы прапусціў, у 2016 і ў гэтым годзе. У гэтым годзе прапусціў, бо вайна з Іранам, такое тлумачэнне. Але сэнс у тым, што кожны год гэта канферэнцыя збірае тысячы
пратэстанцкіх ці там хрысціянскіх актывістаў, у якіх ёсць свая паства у Амерыцы, з усёй Амерыкі. І у гэтым годзе Фрэнклін Грэм адкрыта там расказваў, што ён падтрымлівае Дональда Трампа, што ён выказвае сваю падтрымку для Дональда Трампа на вось гэтыя міжтэрміновыя выбары, якія будуць у лістападзе. І вось гэта з'яўляецца, вот эти вернікі, гэта паства, з'яўляюцца выбаршчыкамі для Дональда Трампа. І таму вось гэтае мерапрыемства можна будзе прадаць у Злучаных Штатах як дасягненне не толькі абмен палітычнымі вязнямі, які ўжо быў, гэта будзе чарговы, але таксама паказаць, што гэта рэлігійная дыпламатыя і плюс палітычныя зняволеныя, і гэта будзе такая перамога Дональда Трампа, паказаць, што выбаршчыкам, што ён мае вынікі і можна за яго прагаласаваць на вось гэтых міжтэрміновых выбарах. Акрамя перамогі, пра которую вы кажаце, ці можа стацца вынікам таксама паляпшэння сітуацыі з пратэстантамі, спынення таго ціску, які яны зазнаюць в Беларусі? Гэта вельмі добрае пытанне. Мне падабаецца сэнс у тым, што гэта мы паглядзелі, што атрымае Трамп, а зараз мы можам паглядзець, што атрымае Лукашенко. І Лукашенко можа паказаць, што нібыта ў Беларусі існуюць рэлігійныя свабоды, якія яны не існуюць, вы самі зараз гэта зазначылі. Больш тут можна будзе забачыць, што ёсць добрыя вернікі і ёсць недобрыя вернікі. Тыя, хто не крытыкуе рэпрэсіі ў Беларусі, тым дазволена свае справы рэлігійныя рабіць свабодна ў Беларусі, а тыя, хто крытыкуюць рэжым, выступаюць за вайну, падтрымліваюць Украіну, зараз іх рэпрэсуюць. Гэта не значыць абсалютна змену рэжыма. Вось гэтыя сустрэчы Коула, пастара Грэма, жонка Коула. Гэта толькі такі, як сказаць, гуманітарны трэк, але не азначае змену рэжыма. Няма ніякіх паказнікаў, што будзе змяняцца рэжым. У нас яшчэ ёсць меркаванне хрысціянскага прапаведніка з Беларусі Сергея Мельяніца, які расказаў у каментары Белсату, на які эфект ён спадзяецца пасля фестывалю з удзелам Фрэнкліна Грэма. Давайте паслухаем і вернемся да нашай размовы. На мой погляд, гэта такі палітычны ход, які дазволіць уладам знайсці нейкія новыя шляхі для усталення ўзаемаадносін з Амерыкай і з Трампам. Вось, калі б не гэта, наўрад ці гэты бы фестываль адбыўся. Але у любым выпадку гэта цуд, які зараз адбываецца на нашых вачах, калі у адной з самых вялікіх пляцовак Беларусі мы маем дазвол, каб правесці вось такі хрысціянскі фестываль, які мы спадзяемся, вось я, напрыклад, што той фестываль, які адбудзецца, і тыя сустрэчы, якія адбудуцца на цягу гэтага фестывалю, дапамогуць вязням сумлення выйсці на волю. І я таксама прыкладаў нейкія намаганні, каб даслаць спісы хрысціян, якія зараз знаходзяцца за кратамі, Колу, яго жонкі. Спадарня Тацяна, вось калі звярнуцца да сітуацыі з беларусамі і з беларускімі вернікамі, якія беглі ад рэпрэсій ў Злучаныя Штаты Амерыкі, ці гэта не будзе таксама дадатковым фактарам пра тое, што, вось глядзіце, прыязджае амерыканскі прапаведнік, адбываецца вялізная імпрэза з вялікай колькасцю вернікаў, ажно ў чужоўцы арэне, не дзесьці там на задворках Менску, і што гэтыя рэлігійныя свабоды выконваюцца, няма ніякіх рэпрэсіяў, і гэтых беларусаў, якія уцякалі з Беларусі ў Злучаныя Штаты, Дональд Трамп, ягоная адміністрацыя можа цяпер назад выслаць у Беларусь.
Зараз я разумею ваше питання, то, що затрымліваюць зараз іммігрантаў у Злучаных Штатаў АЙС, але яшчэ няма ніводнага выпадку, што іх вярнулі ў Беларусь, іх толькі затрымліваюць, і беларуская дыяспара працуе вельмі моцна, каб гэтага не здарылася. Ходзяць да кангрэсменаў, расказваюць, што ў Беларусь нельга вяртацца, таму што там рэпрэсіі. Ёсць жа розныя людзі. Ёсць людзі, якія сочаць за палітычнай сітуацыі, якія не сочаць. Тыя, што сочаць, яны ведаюць, што адбываецца, і ведаюць, што гэта паказвае, што гэта все прагматычна, як мы абмяркоўвалі толькі што. Іншыя, для іншых яны будуць галасаваць за Дональда Трампа, таму што гэта яго выбаршчыкі. Скажите, вось на гэтым прыездзе Грэйма ведаем, што даўно пастар мусіў прыехаць у Беларусь, увесь час нейкія былі складанасці з гэтым. Гэта асабіста Кол настаяў з Дональдам Трампам, каб гэты прыезд адбыўся? Няма інфармацыі, хто дамаўляўся з пастарам зараз. Я праверяла, глядзела, хто там мог арганізаваць. Гэта інфармацыя не існуе, ці это быў Дональд Трамп, ці гэта быў Кол. Вядома тое, што жонка Кола вельмі цесна супрацоўнічае з Фрэнклінам Грэмам. Фрэнклін Грэм, каб усе ведалі, ён вельмі вядомы і ўплывовы такі пастар, і ў яго ёсць свая асабістая арганізацыя, якая называецца, я думала, як это перакласці, торба самаритянина, Самарина, кажу торма, а не гаманец, потому что литерально это гаманец, потому что его организация занимается гуманитарной деятельностью. И жонка Кола, яна вельми тесно супрацоўнічае з арганізацыяй Грэма. И яны маюць добрыя сувязі, нават адна з этих разделаў гэтай арганізацыі, якой Фрэнкліна Грэма, названа у гонар жонкі Кола. Таму тут такое супадзенне знаёмстваў і супадзенне мерапрыемстваў, не мерапрыемства, вось як абмена вызвалення палітычных зняволеных і мерапрыемства па пратэстанцкай, вось это вялікае пратэстанцкае мерапрыемства у Беларусі, і яно просто так вот стратэгічна дае вынікі пазітыўныя, стратэгічна выгадныя, давайте так скажем, Лукашенку і Трампу таксама. Спадарня Таццяна, вы кажаце пра тое, што Лукашэнку важна мець абменны фонд. Ці гэта не значыць, што, на вашу думку, гэты гуманітарны трэк не мае канца? То бок ён ніколі не прыйдзе да таго, што запавядаюць амерыканцы вызваленне ўсіх палітвязняў. І таксама тут паўстае пытанне, ці не можа скласці такая сітуацыя, калі цікавасць амерыканцаў да Беларусі знікне праз тое, што гэты трэк ідзе не па тым простым шляху, якім падавалася. Як, напрыклад, з Украінай. Калі не адбылося ў некалькі дзён перамогі, то цікавасць была страчана. Як на вашу думку? На мою думку, тут такая ситуация. Палітычныя вязні вызваляюцца таму, што ёсць рэпрэсіі супраць палітычных вязняў. Америка мае дачыненне зараз з Лукашэнкай таму, што санкцыі не спрацавалі. Яны хочуць дасягнуць канкрэтных вынікаў. Гэта вельмі прагматычна. Але не трэба забываць, што санкцыі бываюць розныя, і яны ёсць розныя. Яны ёсць за ўдзел у паўнамаштабным уварванні ва ўкраіну. Яны ёсць супраць рэпрэсій. І гэтыя санкцыі яны не маюць дачынення да вось гэтага абмена з палітычнымі вязнямі. Не можа быць усе на ўсе, гэта разумеюць шмат хто, таму што самыя жорсткія санкцыі супраць Лукашэнкі яны накладзены Еўропай, еўрапейскія дзяржавы, еўрапейскім звязам. І ён гэта канкрэтна ведае, і ён ведае, што адзін канкрэтны момант яму прыйдзецца дамаўляцца нешта аб нечым з Еўропай, з еўрапейскім звязам ці канкрэтнымі еўрапейскімі краінамі. І ён будзе заўсёды трымаць гэты абменны фонд, і гэта не новае. Гэта ж было на працягу ўсёй яго кадэнцыі, это не толькі пасля, толькі зараз, пры Трампе. Яно было заўсёды. Мы можам паглядзець на тых, каго ўжо выпусцілі. Яны не адзін раз сидзелі. Вось калі казаць акурат пра еўрапейскія краіны, то сёння акурат стала вядома, што міністр
замежных справаў Літвы Кястусіс Будрыс заявіў пра тое, што амерыканцы ціснуць на афіцыйную Вільню, каб Вільня дазволіла транзіт беларускага калію праз свае парты. На ваш погляд, ці ўрэшце рэшт Вільня Менску саступіць вось пад ціскам амерыканцаў, бо бачна, што не вельмі ім хочацца гэтага рабіць. Вот, і гэта вельмі цікава, таму што вось вы канкрэтна апісалі сітуацыю, таму што літоўцы на гэта глядзяць як ціск. Трамп і амерыканская адміністрацыя на это глядзяць як прагматычны крок, такі падобны на тое, што яны знімаюць санкцыі з Лукашэнка, Лукашэнке гэта падабаецца, і мы маем вынікі. Так? Але гэта два розных інтарэсы ў Еўропы і ў Злучаных Штатах. Злучаныя Штаты хочуць дасягнуць, глядзяць на Беларусь праз прызму Украіны, Расіі, Кітая, які зараз вось на саміце мы бачым Кітай, Трамп, таксама там вельмі прагматычны размовы ўсюды, яны хочуць дасягнуць канкрэтных вынікаў. Еўропа мае іншы інтарэс. Яны мяжуюць, літоўцы мяжуюць, палякі мяжуюць, і у іх гэта пытанне бяспекі. Што тут цікава? Тут цікава тое, што будзем глядзець, што амерыканская адміністрацыя будзе прапаноўваць літоўцам. Калі яны прапануюць літоўцам нешта такое, што будзе настолькі выгадна літоўцам, чым вось бяспека, можа, яны нешта будуць саступаць. Але ім на гэты момант гэта не выгадна, таму што у іх іншы інтарэс. А на вашу думку, якія гэта могуць быць прапановы? Некія будуць пытанні бяспекі, таму што балтыйскія краіны, яны маленькія, і ім трэба неяк забяспечыць, мець бяспеку, калі як частка НАТО. І ім трэба, можа, нейкае ўзбраенне, можа, нейкія там фінансавыя, нешта фінансавае, што там літоўцам можа спатрэбіцца, што будзе больш ім выгадна. Таму што яны могуць зрабіць, могуць зняць санкцыі як канкрэтна самі па сабе, таму што вось мы знаем, што Еўрапейскі Саюз – это разрознены, конечно, саюз, які кожная краіна можа прымаць свае рашэнні, і Еўрапейскі Саюз і сам можа разам, але вельмі часта гэта не адбываецца. Таму гэта можа быць адзін на адзін, і будзем глядзець, таму што гэта, зноў жа, прагматычна, стратэгічна. На сённяшні дзень мы бачым, як вы сказалі канкрэтна, гэта ціск. Сёння это ціск, заўтра могуць яны пра нешта дамовіцца, але я больш скептычна да гэта адношуся, таму што пакуль паўнамасштабная вайна в Украіне не скончыцца, мы бачым, што Польшча больш за ўсіх плаціць за НАТО зараз у адсоткавым эквіваленце, і літоўцы вельмі зацікаўлены ў тым, таму што заблізка. Канфлікт заблізка, вайна заблізка для іх, каб ім саступаць агрэсару, а Лукашенка суагрэсар. Спадарня Тацяна, вы узгадалі акурат візіт Дональда Трампа ў Кітай гэтымі днямі. Ці маглі Сі Цзіньпін і Дональд Трамп абмяркоўваць у кантэксце вайны, адпаведна, ва ўкраіне сітуацыю з Лукашэнкам і з будучыняй Беларусі? Вельмі цікавы гэты саміт, але там такая сітуацыя, там больш пра стабілізацыю адносіць паміж Кітаем і Злучанымі Штатамі Амерыкі, чым пра нейкія дасягненні. Больш цікава Трампу зараз разабрацца з Іранам. Канешне, яны абмяркоўваюць Іран, Украіну і Тайвань, але самае галоўнае зацікаўленасці ў Іране зараз, у гандлі для Злучаных Штатаў, а ў Кітая пра Тайвань. І гэта ў іх не супадае, яны вельмі, як сказаць, паказваюць вельмі прыемнае такое абменьванне меркаваннямі. Пра супрацу замест суперніцтва. Адзін аднаму робяць кампліменты. Вельмі прыемна глядзець, але калі ўжо паглядзець унутры, то там вельмі прагматычныя размовы, і ні адзін з іх не хоча саступаць. У аднаго ёсць чырвонай лініі па Тайваню, у другі кажа, не, мы пра Тайвань не можам саступаць, нема там такое. І гэта не трэба забываць, што яны ворагі, якія проста хочуць, каб іх адносіны не пагоршыліся. І гэта, калі гэта адбудзецца, это ўжо будзе дасягненне гэтага саміту.